Вы у эфире «Белорусской свободы». С вами я, Виталий Цыганков, и мой коллега Валер Карбалевич. И, как вы бачите, мы находимся перед будинком Менского городского суду, где сегодня другий день скандального и вядомого процессу по так званой справе белорусофобов. Нагадаю, что в суде працягваецца працэс па справе трох аўтараў расійскага інтэрнэт-выдання «Рэгмум», якіх улады беларускія вінавацяць у распаніванні міжнацыянальнай варожасці і незаконнай прадпрымальніцкай дзейнасці. На лаве падсудных три чалавекі, грамадзяне Беларусі: Юрий Паўлавец, Дмитрий Алинкин и Сергей Шептенко. И мы сегодня с Валером паспрабуем абмеркаваць и дать свой адказ на пытанне, ці трэба саджаць, ці трэба судзіць за нелюбоў да Беларусі. Гэта справа ўжо нарадзіла вельмі шмат абмеркавання ў беларускай незалежнай прэсе, у беларускіх сацыяльных сетках, менавіта таму, што она закранае такія базавыя рэчы, як стаўленне да ўлады, да яе паўнамоцтваў, да яе дзеянняў, стаўленне да свабоды слова, стаўленне да таго, што можна, што нельга называць беларусафобіяй, і дзе межы дапусцімага ў грамадскай дыскусіі. И мы по традиции в наших дискуссиях обмениваемся некими тезисами. Мой первый тезис, напевно, я бы выразил так. Гэты суд только узмацняе ўладу, дае ёй магчымасць асуджаць людзей, в принципе, за выказванне свайго меркавання, як бы оно нам не падабалася. І ўлада гэта выкарыстае і далей, калі зараз грамадства ўспрыме гэта як належнае, а нават пэўная частка грамадства ўспрымае гэта з пэўным захапленнем, глядзіце, беларусафобаў сажаюць, то гэта ўлада ўспрыме як нейкі такі адкрыты шанец для сябе і рабіць такія рэчы далей, сажаць уже не толькі тых, хто не падабаецца беларускім патрыятычна настроеным людзям, а любых, хто выказваецца супраць там Александра Лукашэнкі і гэтак далей. І галоўны мой тезіс в дадзеным выпадку, што их судят не за то, что они выказались нечто кепское про Беларусь, там, про белорусскую мову, про белорусскую державность. Такое выказывали многие политики. Люди, сам Александр Лукашенко, прежде за все, повинен оказаться, поводле этой логики, на лаве подсудных за свои выказывания супротив белорусской мовы, когда он сказал, что на белорусской мове нельзя казать ничего великого, а есть только две великие мовы, английская и российская. Але судзяць гэтых трох чалавек, перш за ўсё за тое, што яны выказаліся супраць Александра Лукашэнкі, паспрабавалі пасварыць его з Расіяй, і таму, не таму, што яны выказаліся нешта там беларускафобскае, альбо нешта супраць гісторыі і культуры і мовы Беларусі. Валер, а вот тезіс? Я бы не стаў разглядаць гэтую праблему як праблему супрацьстаяння паміж беларускім палітычным рэжымам і грамадства, магчыма, апозіцыі. Я думаю, што праблема больш шырокая, праблема існавання беларускай дзяржаўнасці, беларускай дзяржавы, незалежнасці і гэтак далей. Справа ў тым, што калі глядзець на праблему з гледзяшча дэмакратыі, свабоды слова, то розныя дэмакратычныя краіны ставяцца да гэтай праблемы па-рознаму. Напрыклад, вось у Нямецчыне забаронены любыя станоўчыя выказванні пра нацысцкі рэжым, хаця ў іншых краінах Еўропы такой забароны няма. І, ці, скажам, у посткамуністычных краінах, суседзях Беларусі, забаронена савецкая сімволіка, хаця ў Еўропе гэтага забароны няма, таму што няма праблемы такой. То бок, дзяржава павінна абараняць сябе ад той небяспекі, якою ёй пагражае. А што тычыцца Беларусі, то вось для Беларусі, краіны, у якой незалежнасць, суверэнітэт яшчэ не вельмі доўгі, ён не ўстаяўся да канца. І ў гэтым сэнсе небяспека для Беларусі іншая, чым для іншых краін, скажем, еўрапейскіх. Калі, скажем, где-то у Нямецчыне ці ў Польшы некі чалавек сказаў, што няма такой дзяржавы, што мова некая прыдуманая, ніхто б звярнуў увагу, сказалі бы дзівак. А вось для Беларусі гэтая праблема, гэта праблема сапраўды абароны незалежнасці, сапраўды абароны суверэнітэту і дзяржаўнасці. Ну і як вы бачыце далейшую развіццёвасць гэтага ваша тезісу? Калі нейкія людзі выказваюцца скептычна наконт таго ж суверэнітэта ці наконт беларускай мовы, то всех іх можна, в прынцыпе, пасадзіць на лаву падсудных? Не, я кажу пра іншае, што ва ўмовах той рэальнай небяспекі, якая сёння існуе беларускай дзяржаўнасці, а яна з'явілася пасля сітуацыі ва ўкраіне, вось, такая праблема небяспекі ёсць.
Яна ёсць з боку, скажем, саюзнай дзяржавы, ёсць юрыдычныя падставы для ўмяшання России у справы Беларусі. Кто это подписал союзную державу? Ну, так Александр Лукашенко. Головная проблема для белорусской небяспеки суверенитету. Так, небяспека рускага мира пасля украинских падзей резко узросла. Беларусь находится у информационной просторы, культурной просторы российской. Россия ведет постоянные информационные войны супраць Беларуси. И у таких умовах до того ж не моцная, скажем так, национальная белорусская идентичность белорусского громадства. И вот в таких умовах держава повинна себе оборонять. Давайте, Валера, я своим тезисом перед нашими слухачами докажу довольно хутко, что держава змагаецца не за белорусский национальный интерес и белорусскую мову вот в этом суде, а чисто за свои интересы улады. Бо калі б белорусские улады сегодня уводили активно белорусскую мову, белорусские школы и высшие навучальные установы, калі б яны замест российской литературы в школах ввели курс сусветной литературы, где вывучалось бы все багаццё сусветной литературы и истории, калі б яны праводзілі хаця б парламенце беларускай мовы, мы ведаем, што зусім недавно чарговая спроба дэпутаткі Анісім была заблокавана і нават на двух мовах немагчыма прыняць в парламенце на двух дзяржаўных мовах. Тады б это были реальные кроки по обороне суверенитета и незалежности. Калі б полноценно пачынала вывучацца беларуская гісторыя в школах універсітэтах, калі б не было лінії Сталіна, калі б замест гэтага прэзідэнт краіны прыехаў бы Курапаты, тады б я б, можа, паверыў, што дзяржава абараняе нейкую інтарэсы беларускай нацыянальныя, суверэнітэт і незалежнасць. А гэта проста некие такие подкилимные змагания, как показать России, вот мы посадили, судили Пальчица, хотя его не посадили, но он довольно долго отсидел, это белорусский блогер, который довольно долго отсидел у СИЗО. Теперь приблизно столько, что он год отсидели пророссийские для равноваги. Мы показываем, что мы можем и тут сказать, и в это. Вот еще. Ну, Віталь, вы кажаце, што дзяржава робіць недастаткова для абароны Беларушчыны. Я з гэтым згодны, але ж з гэтага зусім не вынікае, што ўвогуле нічога не трэба рабіць супраць тых людзей, якія вось так выказваюцца негатыўна адносна Беларусі як дзяржавы, адносна беларускіх нацыянальных сімвалаў, адносна беларускай мовы і так далей. Таму тое, што калі дзяржава хоць нешта робіць, то можа і не варта яе за гэта ганіць. Тым больш я хочу нагадаць, што гэтых людзей судзяць не толькі за распальванне нацыянальнай, міжнацыянальнай варажнечы, але і за незаконную прадпрымальніцкую дзейнасць. Яны не плацілі падаткі. Ось. Таму і яшчэ я на што звярну хачу увагу. Я не думаю, што вельмі моцны будзе прысуд. Я, напрыклад, думаю, што па заканчэнні суду гэтыя людзі выйдуць на свабоду, ім залічаць той год, які яны прасядзелі за кратамі. Таму тут я ўжо не бачу такія вялізныя карныя намаганні. Давайте я нагадаю, что гэта нашу живую трансляцию можете глядеть в социальных сетках, YouTube, и просим вас подчас передачи пасля реагировать, досылать свои комментарии. Пытания вось некоторые уже пришли, я зараз их читаю. Это обычный торг, не более. У нас всегда торгуются с помощью судов над людьми. Сажать или нет? Зачем? Пинка под зад, депортация с запретом на выезд пожизненный. Пусть в Москве печатают свою чухню. Дарэчы, вельмі мне падабаецца гэта меркаванне, бо менавіта прысекчы такія публікацыі можна было зусім вот таким способом, не абавязкова сажаючы людзей, ну, скажем, за краты, на год яны ўжо адсядзелі, а шмат іншых спосабаў менавіта каб прыпыніць. Далей каментары. Праблема ў тым, што як бы Расія на афіцыйным узроўні не выступіла ў абарону гэтых людзей. Калі б Расія выступила і запатрабавала б сапраўды, тады можна было б весці торг, а так торг нема на чым весці. Еще я скажу про громадскую реакцию на эту справу. Мне она подалась вельмі показальной с пункту гледжання двух тезисов. Звертались до таких особливостей менавіта в этой конкретной ситуации. В целом, не раз уже в истории Беларуси такие ситуации показывают, что наши люди, на жаль, в значной степени воспринимают свободу слова довольно, скажем, однобоково. Як свободу слова для таких поглядов, які мы лічым правильными и прогрессивными, и як жаданне забараніць тое, что мы лічым неправильными, антидержавными, альбо непрогрессивными, альбо з'ява апошніх гадоў непаліткарэктнымі, альбо мова ненавісці і так далей.
Одни забороняют нечто пророссийское, лічаць, что треба забараніць, другие забороняют нечто. Про белорусское, до речі, коли Валеру початку нашей размовы привозили приклади разных европейских краин, в одних забороняется советская символика, в России зараз, например, могут засудить за пост в социальных сетках, что Крым – это Украина. В Германии той же закон про Холокост. Все это мне абсолютно не подобается, а больше подобается американский вариант, где первая поправка Конституции все-таки гарантует свободу слова у значно большей ступени. И там формально человек может друковать и российские, там, и антисемитские некие меркования, его за это не посадят николи, поскольку это Америка, это свободная краина. А в Европе зовсім по-іншому. Ну, ось якраз ваш приклад показывает, что Америка настолько моцная краина, так? что им нема никаких проблем, нема некой небяспеки для існування демократии и свободы человека, поэтому яны могут дозволить себе это. А вот европейские краины, у яких іншая история, у них іншыя проблемы, и тому для их это сапраўды з'яўляецца небяспека. И калі краіна трапляе ў небяспеку, то держава повинна прымаць некие захады дзеля обороны. И зверніце увагу, пасля того, як з'явіўся вось гэтая справа, то значная колькасць тых людзей в социальных сетках, вось, якія дазвалялі сабе нешта такое казаць про Беларусь, про беларушчыну, беларускую незалежнасць, яны трохи прыціхлі. Тоже і імха-клуб, і іншыя як бы структуры. Я думаю, яны прыціхлі ў сувязі са зменай нейкай дзяржаўнай рыторыкі, менавіта з самага вышэйшага верху, з боку Александра Лукашенко, з боку беларускіх чыноўнікаў, з боку тых, скажем, крокаў, якія можна назваць як мяккая беларусізацыя. І гэта паказвае, што сапраўды можна проста было акрыкнуць зверху, а не праводзіць такі, зараз мы чытаем гэты справаздачы з гэтага суду, но яны дастаткова, я б сказал, недарэчныя. Яны проста смешныя, калі там абвінавачваюць, чаму піша Беларусія, а не Беларусь. Все расійскія СМІ пішуць Беларусія, на жаль. Нават расійская служба радыё Свабода. Абвінавачваюць, чаму ён там недастаткова ацэньвае спадчыну Великого княства Літоўскага і гэтак далей. То бок, мне здаецца, беларуская судовая сістэма пры гэтым чарговы раз пакажа, сваю, скажем, недемократичность как минимум. А можно было обойтись все без суду, а спынить их деятельность абсолютно такими, скажем, вядомыми методами служб и так далее. Вось, сярод іншого, мой тезис, я все-таки протягну читать комментары наших глядачов. Не могу не прочитать. Катерина Шуст. Кепка у Віталя цікавая, але теплые не выглядает. Переживаю за белорусскую журналистку. Дякую, Катерина. Нас еще хвилин 5-10, я думаю, мы вытраваем этим морозлый студённый день, как сказать, еще вам несколько тезисов. Вось наконт суду беларускага. Беларускі суд вядомы суд. Вось, і зараз спрачацца, наколькі там ён дарэчны, недарэчны, якія абвінавачванні выказвае прокурор, дарэчныя яны ці не. Я думаю, што праблема больш шырокая. Праблема ў тым, што дзяржава павінна сябе неяк бараніць. А якая дзяржава, такія спосабы абароны недарэчныя, так што тут рабіць? Такая у нас судовая система. Есть, я думаю, тут, может быть, мы с Валером представляем два таких погляда. Он констатует то, что есть, держава, якая есть, и по-іншому не может себе поводить. Я, в дадзеным выпадку, как взять іншую роль, констатую то, что хотелось бы быть, да? Как держава на вот таких пытаниях поводила себя больше демократично. Вядома, что от сённяшняй беларускай улады, пакуль гэтага не выпадае чакаць, але скажу и про реакцию грамадства. Первое выказывался вот про то, что свободу слова, как многие люди воспринимают. Другі важны пункт. Мне здаецца, і гэта дыскусія ранейшая паказвае, што часта многія беларусы, нават апозіцыйныя да цяперашняй улады, на самой справе не хочуць, каб гэтая улада была больш дэмакратычнай, ліберальнай, больш такой мяккай, спакойнай. Яны хочуць, каб дзяржава была таксама даволі злая, даволі рашучая, даволі всемагутная, каб яна все вырашала, все вмешвалась, але каб яна была, такая диктатура, але наша диктатура. Каб яна сажала тых, кого трэба, а кого не трэба, по тым же законам не сажала. То бок просто мне вельмі шкада это констатаваць, што многія людзі не вераць на сёння ў рэальную магчымасць дэмакратычных змен на Беларусі. Таму пагаджаюцца, што мы ўжо дэмакраты не дачакаемся, то хай хаця бы вот гэтая ўлада, хай яна будзе прабеларускай, хай яна сажае ворагаў, хай это будзе па-дыктатарскай, але это будзе наша дыктатура, блізка нам. Зноў жа, дзяржава сёння мусіць адлюстроўвае той стан грамадства, які сёння ёсць. Вось, і тыя людзі, якія заклапочаныя сапраўды незалежнасцю, яны менавіта бачаць рэальную небяспеку. І таму яны згодны на дыктатарскую функцыю дзяржавы супраць сваіх ворагаў.
Тут можна до гэтага ставіцца, зразумела, по-рознаму, ну, але гэта таксама пэўнае адлюстраванне таго стану грамадскасці, якая сёння ёсць у Беларусі. Што тычыцца суду, ну, вы ведаеце, беларускі суд, ён рэагуе на некую палітычную волю, палітычны загад. Вось. У Беларусі ручное кіраванне ўсім, і эканомікай, ну і судом таксама. Таму тое, што сёння мы маем, гэта некае палітычнае рашэнне беларускіх уладаў, якія адчуваюць пэўную небяспеку краіны пасля Крыму, ну і спрабуюць вот так, можа не зусім, можа трохі незграбна, ну неяк бараніцца. Ну и на заканчэнне, я думаю, короткий прогноз, часткова Валеры уже сказали. Мне так само здаецца, что суд будзе працягвацца даволі доўга, але паспробуем уже зараз даць прогноз, наколькі хопіць розуму адэкватнага, скажем, ацэнкі сітуацыі ў беларускіх уладаў. Наўрад ці дадуць нейкія тэрміны гэтым публіцыстам Рэгнума. Мне здаецца, яны то, што адсидзелі, яны гэта і атрымаюць, яны, напэўна, пасля суду выйдуць за ліса, ну, калі не будзе нейкіх зусім нечаканых паваротаў падчас суду, бо яны паводзяць себя дастаткова, ну, я б сказал так, смело, нахабно, там, протестуюць, заяўляюць і гэтак далей. Нават, дарэчы, Эдуард Пальчус, які сам сидзеў па гэтым артыкуле, таксама заявіў, што ён лічыць, што яны ўжо сваё адсидзелі, іх трэба выпускаць пасля заканчэння суду. Ну, там есть еще вот той нюанс, про які я уже казаў, что их судят за незаконную прадпрымальніцкую дзейнасць. І вось тут, магчыма, некія нечаканыя павароты, магчыма, вялікі штраф, там, ці яшчэ штосьці, нешта. Ну, все ж таки, это такая чисто экономичная артыкул про крымінальнага кодексу. Ці трэба сажаць за нелюбоў да Беларусі? Так мы назвалі сённяшнюю дыскусію. Мне здаецца, што жыццё Беларусі яшчэ не раз будзе падкідваць нам такую тэму, паколькі гэтая ўлада не вельмі збіраецца спыняцца, саджаць на сённяшні момант. Была справа патрыётаў, калі сапраўды за любоў да Беларусі саджалі. Цяпер справа рэгнумаўцаў, калі саджаюць за нелюбоў. Дзяржава працягвае заставацца рэпрэсіўнай. Наколькі это адпавядае аб'ектыўнаму моманту, мы сёння спрачаліся з Валером Карбалевічым, ці гэта трэба, ці гэта не в дадзенай канкрэтнай справе. А я вам скажу, што гэты наш эфір глядзіце і на сайце Беларускай свабоды, і в наших сацыяльных сетках, ВКонтакте, на Ютубе і Фейсбуку. З вами был Віталій Циганков і Валер Карбалевич.